Тым часам спадарства самотна Александру Лукашенку на наступных выборах не будзе. Со сваімі кандыдатамі на прэзідэнта вызначаецца і апазіцыя. Гэтак аб'яднаная грамадзянская партыя вылучыць на праймерыс цяперашняга выканаўца абавязкаў старшыні АГП Мікалая Козлова. Аргкамітэт па стварэнні партыі «Народная грамада» прапанаваў на кандыдата свайго старшыню Міколу Статкевіча. Меркавана, што Мікалай Козлов пазмагаецца за намінацыю ад правацэнтрысцкай кааліцыі з кіраўніком руху за свабоду Юрасём Губарэвічам, а таксама сустаршнём БХД Паўлам Северынцам, якога на праймерыс вылучылі яшчэ ў кастрычніку летась. У сваю чаргу чакаецца, што 17 студзеня Беларускі нацыянальны кангрэс, у які ўваходзіць партыя Статкевіча, правядзе паседжанне, на якім і можа быць названы агульны прэтэндэнт на кандыдата ў прэзідэнты ад хаўрусу палітычных сілаў. Паводле закону працэдура прэзідэнцкіх выбараў мае прайсці не пазней, як 30 жніўня 2020 года. У палату прадстаўнікоў не пазней за 10 верасня зноўку ж 2020 года. Не выключана, што адная з гэтых кампаніяў можа адбыцца датэрмінова, то бок сёлета. Ужо зараз з намі на відэасувязі з Менску знаходзіцца апазіцыйны палітык, адзін з лідараў Беларускага нацыянальнага кангрэсу, старшыня партыі «Народная грамада» Мікола Статкевіч. Спадар Мікола, добрый вечер вам. Добрый вечер. Спадар Мікола, вось аргкамітэт па стварэнні партыі «Народная грамада» збіраецца вылучыць вас. Ці вы пойдзеце, калі вылучаць, ці не пойдзеце? Ну, по-перше, давайте уже тут не будем этой гульни гулять. Який аргкамітэт? Партия. Добра, партия. Люди. Добра, калі партия вылучыць, ці пойдзеце? Там подар Лукашенко дозвол на официальную деятельность. Коли не дал, значит боится. Коли дал, то, мабуть, уже я не боится. Я перафармулюю свое пытанне. Калі партия «Народная грамада» вас вылучыць, ці вы пойдзеце на кандидата на президента? Партия «Народная грамада» меня вылучила и звернулася до Белорусского национального конгресса, каб ён падтрымаў мою инициативу, мое вылучение. Але так само 17 студзеня магчымы кандидатуры от іншых организаций, якія выходзяць у БМК, а так само от региональных коалиций. 17 студзеня у 12:00 пачнецца паседжанне, пасля якога вы будете ведаць імя кандидата от Белорусского национального конгресса. Але партия свое слово сказала, и я буду, калі мяне падтрымае Белорусский национальный конгресс, буду заявляться на кандидата в президенты. Потому что у нас зараз вельми отказная, выключная, драматичная ситуация. Потому что Лукашенко завел краину у тупик, погроза державности самой, потому что 80% белорусов ненавидят диктатора. Перемены будут. Будут они по-любому. Хочем мы, не. Будет там оппозиция гулять, там у диалог с халуями дробными улады, не будет. Перемены будут, бо их хочет, прагне народ. Хотелось, чтобы эти перемены были мирными, выключно мирными, чтобы мы не накликали тут никаких конфликтов, вмешания вонковых, чтобы мы заховали нашу незалежность. Мирные перемены – это только просумленные выборы. Зараз выборов нема. И тому я иду, это будет первая задача, якую мы почнем вырашать. Зараз вернем выборы, как перемагчы на их. И Лукашенко порушил Конституцию, забрал у меня право удзельнічаць у гэтых выборах. Их выборчий закон напрост суперечыць Конституции. Але гэта дае мне магчымасць уже ў лютым разом с моими коллегами, калі яны мяне падтрымаюць, пачаць кампанію за вяртанне сапраўдных выборов. Я звяртаюся до Лукашенко. Я ведаю, які ты мужчина, хоть ты и тягаешь за собой этих там девчаток, але урэшце зрабіся мужчиной, пора. Дай мне, не бойся так меня. Я хочу мирную вырашить спрэчку помеж нами. Давай, здымай свою судимость, люди ведают, что сапраўдны злачынца, я ці ты. Давай вырашым пытанне на сумленных выборах дзеля Беларуси. Бо інакш народ, калі ты зноў клоунаў только на выборы пусціш, и там напишешь лічбы, а яны промаўчаць, народ это уже не проглотит. Тады ўсё будзе сур'ёзна, як у Ливии, як у Каддафи. Давай лепш по-мирному. Спадар Мікол, ну я ўпэўнены, што Александр Лукашенко ці зараз, глядзіць, ему абавязкова перададуць ваш зварот. Дзякуй вялікі вам за сённяшні каментар. Я спадарству хочу нагадаць.
Один з апозіцыйных палітыкаў, лідараў Беларускага нацыянальнага кангрэсу і старшыня партыі «Народная грамада» Мікола Статкевіч быў з намі на відэасувязі. Тым часам мы запыталіся на вуліцах Магілёва, ці памятаюць мясцовыя жыхары прозвішчы кандыдатаў на прэзідэнта на ранейшых выбарах. Давайте послухаем адказы. По фамилии я не помню, но последний раз была среди них женщина. Ой, вы знаете что, абсолютно у нас, по-моему, ничего мне не запомнилось. Кроме нашего батьки, никого больше нема. Какая разница, каких фамилий? Так что не помню. Были кандидаты те? Что-то я не помню, что там были кандидаты. Были как-то там первые, что-то их потом куда-то убрали далеко. Я памятаю только одно имя, тому пробачайте, коли ласка. Не ведаю, если так сказать. А женщина была, вот я голосовала за женщину. Я думала, просто женщина может больше интуитивная. Может, какие-то проблемы, больше продвинемся вперед. Один только хорошо себя показал уже. И долгое время продолжительный срок, да, показывает. Так что вряд ли кто-то может составить ему конкуренцию на ближайшие еще лет 10, так точно, наверное. А может и больше. Ужо зараз з намі ў студыі знаходзіцца чалавек, які займаецца беларускай палітыкай, але не належыць да ніводнай палітычнай сілы ў Беларусі. Гэта доктар палітычных навук Павел Усаў. Павел, добрый вечар. Добрый вечар. Хутчэй сказаць, вывучаю беларускую палітыку, бо не належу да палітыкі. Так будзе правільна сказаць. Вывучаеш палітыку, ці можна, назіраючы збоку, вывучаючы гэтую палітыку, сказаць, што сапраўды перадвыбарчая кампанія ў Беларусі пачалася, бо заяўляюць пра сваё жаданне ўжо цэлы шэраг і апазіцыйных палітыкаў, і Лукашенко азначыўся цэлым шэрагам, у тым ліку сацыяльных заяваў, таксама заяваў пра будучыню цэлай краіны. Ці можна сказаць, што старт ёсць, і тут толькі пытанне, колькі часу застанецца на гэтую кампанію? Думаю, што часткова так. Перадвыбарчая кампанія пачалася, хаця да яе яшчэ даволі доўгі працяглы час, і наўрад ці пакуль што будуць заяўшчыкі фарміраваць нейкую праграму ці нейкую дзейнасць, бо хутчэй за ўсё, як гэта было ў нашай гісторыі, такая актыўная фаза пачнецца 3-4 месяцы да моманту, калі будуць абвешчаныя выбары, то бок да даты выбараў. А пакуль што, насамрэч, у гэтым годзе будзе даволі шмат такіх важных падзеяў, асабліва калі мы паглядзім на адносіны паміж Беларусю і Расіяй, якія пытанне выбараў адкінуць нават не на другі, а на трэці, нават на 10-й план. І на сённяшні момант грамадства пытанне выбараў, як мы бачым, не цікавіць увогуле. Асабліва не цікавіць грамадства тое, што робіць апазіцыя, бо апазіцыя фактычна, апазіцыя незаўважальна на палітычным полі, яе пазіцыі вельмі слабыя, і наўрад ці нават на працягу гэтага году яна зможа асобнай часткі, бо няма апазіцыі, і ў гэтых выбарах не будзе апазіцыі як нейкай суцэльнай сілы, будуць раздробленыя асобныя часткі, групкі, якія хутчэй будуць змагацца паміж сабой за імідж, і імідж не ўнутры краіны, а за мяжою. У гэтым выпадку ці ўвогуле прынцыпова чымсьці будзе адрознівацца прэзідэнцкая кампанія ад кампаніі 15-го года? Збольшага яна будзе адрознівацца толькі колькасцю кандыдатаў ад апазіцыі, бо ў 2015 годзе, як мы памятаем, быў толькі адзін псеўдаапазіцыйны кандыдатка Тацяна Караткевіч, якая нават не хавала пэўных праўладных пазіцыяў, хаця гэта быў новы твар і пэўная дынаміка назіралася, але гэты рэсурс ужо таксама вычарпаны. Яна, нягледзячы на сваю марыянеткавасць, была такім новай з'явай на палітычнай сцэне ў Беларусі, тым больш, што ўсе астатнія кандыдаты альбо не былі зарэгістраваныя, альбо адказаліся удзельнічаць, і больш таго, беручы пад увагу, што апазіцыя пасля 2010 году была цалкам разбітая, сітуацыя гэта будзе, ведаеш, я ўжо так акрэсліваў, гэта будзе калектыўная Караткевіч.
Ну, вось усе кандыдаты паасобку, яны, калі іх сабраць разам, яны будуць калектыўныя Караткевіч, бо нічога прынцыпова новага для грамадства прапанаваць кандыдаты не змогуць. Нейкіх ключовых механізмаў змены ўлады яны таксама прапанаваць не змогуць, бо наўрад ці рыторыка рэвалюцыйная нават будзе ўздымацца, бо, безумоўна, з аднаго боку гэта небяспечна ва ўмовах канфрантацыі з Расіяй, а з іншага і тых падзеяў, якія ўсцяж з'яўляюцца траўмай для беларускага грамадства, таксама я кажу пра Украіну. Ну і трэці момант, няма нават рэсурсаў, каб рэалізаваць такі рэвалюцыйны сцэнар ці сцэнар прымусу Лукашенка сысці, тыя славутыя 100 000, пра якія увесь час кажуць прадстаўнікі апазіцыі, яны не збяруцца, бо, па-першае, няма даверу да лідараў і няма лідараў, а па-другое, няма яшчэ пакуль што ўнутры грамадства такой энергіі, якая магла выплеснуцца для такіх радыкальных зменаў. Ну і таксама прыгадаем апошнія падзеі пратэсты туніяцаў, дармаедаў. На жаль, яны не прынеслі чаканага выніку, то бок дэкрэт толькі змадэрнізаваны, ён застаўся, ён працуе, і лісты шчасця, якіх называлі, працягваюць прыходзіць, то бок пратэсты на пэўны момант захамавалі ўвядзенне дэкрэту нумар 3, але сітуацыі не змянілі. Ну і апошняе, думаю, што ўлады з аднаго боку, калі мы бачым пацяпленне ў адносінах з Захадам, нейкае лагоднае становішча, сітуацыю ўнутры краіны, тым не менш усё гэта знаходзіцца пад такім калпаком. Як толькі ўзнікнуць небяспечныя моманты, пагрозы для сістэмы, адразу будзе задзейснены рэпрэсіўны апарат. Павел, ну разам з гэтым, калі параўноўваць з 15-м годам, то ўжо многія назіральнікі ў сваіх прагнозах сказалі, што папросту могуць у рыторыцы нават месцам памяняцца умоўна апазіцыйныя кандыдаты і Александр Лукашенко, які замест звыклых сацыяльных абяцанак, бо асабліва абяцаць няма чаго, зараз прымеряе на сабе тогу такога абаронцы суверэнітэту і самага вялікага беларускага нацыяналіста, па сутнасці, ўжо 2 хвіліны гаварыў па-беларуску, а апазіцыя якраз наадварот, улічваючы апошні досвед масавых мерапрыемстваў, гэта якраз маршы не дармаедаў, выкліканыя якраз сацыяльнымі праблемамі, сацыяльна-эканамічнымі, будуць якраз гаварыць на тэму сацыяльна-эканамічную. Вось тут гэты фінт можа адбыцца? Часткова, я думаю, так. Лукашенко будзе выкарыстоўваць рыторыку незалежнасці, але ягоны электарат абсалютна не той электарат, які б хацеў змагацца за незалежнасць, які марыць пра незалежнасць, бо якраз такі Лукашенко ўвесь час абапіраўся на электарат, які ўспрымаў рыторыку саюза з Расіяй, арыентацыі на Расію, і змяніць ментальнасць і светапогляд электарату лукашэнкаўскага, перш за ўсё, будзе даволі цяжка, і патрэбна даволі радыкальная змена ідэалагічнай палітыкі, унутранай палітыкі, рыторыка вартасці, каштоўнасці суверэнітэту, незалежнасці павінна быць топавая, але нават калі мы паглядзім на афіцыйныя СМІ ў перыяд вось гэтай канфрантацыі, заяваў Кісельова, заяваў Захаравай, так, афіцыйныя медыа маўчаць, як нібы праблемы не існуе. Яны намагаюцца, як і перад гэтым, проста праблему замоўчваць, не дыскутаваць, не ўздымаць праблему важнасці суверэнітэту. Гэта, каб абаперціся на электарат пра-беларускі, трэба, безумоўна, радыкалізаваць рыторыку, не толькі рыторыку, але і ўнутраную палітыку, то бок беларусізацыя павінна стаць рэальнасцю ўнутранай палітыкі, а не такая мягкая, фармальная. Сумняюся, што Лукашенко на гэта пойдзе. На сённяшні момант вось гэтая рыторыка скіраваная на беларусізацыю, незалежнасць, працаходняя рыторыка, гэта ўсё ж такі традыцыйны фінт Лукашенка, які ён намагаецца выкарыстаць у гульне з Расіяй. Але я сумняюся, што Масква купіцца на гэтую рыторыку і паводзіну Лукашэнкі, ціск будзе нарастаць, а сумняюся, што ён палітычна здольны на тое, каб радыкальным чынам змяніць унутраную палітыку ў Беларусі, якая, скажем так, застаецца постсавецкай.
Ну что ж, у кожным выпадку атрымліваецца ситуация нязменная, и вакол таго ж усё вядзецца, гэта вакол пылу ў вочы беларуса, таксама вакол магчымых нафтадолараў расійскіх, которых все-таки становіцца менш, і час, магчыма, грае на нашу руку. Павал, дзякуй вялікі за размову. Павал Усаў, доктар палітычных навук, спадарства